Сёння мы прыехалі ў Дывін. І вось гэта па сучасных мерках лічыцца аграгарадок Дивін. Старажытны горад на Беларусі. Тут час як бы спыніўся. Вось праязджаючы па гэтых гарадскіх вуліцах, гарадскіх ці вясковых, хто яго ведае, можна часам пабачыць такія вот купкі людзей, якія сустракаюцца, ідучы з магазинаў, абменьваюцца навінамі. Тут жыццё быццам бы спынілася на мяжы 70-х гадоў. Калі паглыбіцца ў глыб горада, то можна пабачыць раённыя дамы культуры, такія будынкі, якія былі пабудаваныя ў 60-х, 70-х гадах. Па ўсім відаць, гэта быў, наверное, раней раённы цэнтр. Так, тут жывуць такія вось людзі ўжо сталага веку. Моладзі вельмі мала, але прыязджаюць на лета шмат людзей. Тут знаходзіцца школа-інтэрнат для дзяцей, ось больных там рознымі захворваннямі. Ёсць тут і сярэдняя школа. У цэнтры Дывіна знаходзіцца два магазины вялікіх, «Хіт» і «Дзясятачка». Ёсць яшчэ магазин «Родны кот», ну і такія прыватныя магазинчыкі. Мы любім тут бываць, таму што насельніцтва тут такое, ведаеце, культурнае. От ялінка, якая прыгожая стаіць. Я хачу яшчэ сказаць, што ў мястэчку вельмі шмат храмаў. Ёсць вялікі дом малітвы. Раней там, відаць, быў храм, таму што купалы наверсе, але напісана «Дом малітвы». Я так предполагаю, што гэта дом малітвы хрысціян-баптыстаў. Ёсць тут дзве старажытныя царквы, драўляныя, яны размешчаны адна побач з другой. І вось адна з гэтых цэркваў носіць імя і пабудавана ў гонар Параскевы Пятніцы. Параскева Пятніца вельмі шанавалася на беларускіх землях. Родам яна была з Малой Азіі. Нарадзілася яна ў такой заможнай сям'і, і бацькі у гонар пакутаў Хрыста, гасподніх пакутаў, назвалі яе Параскева Пятніца. І вось яна рана асірацела і ў свой час дала абет не выходзіць замуж. І калі стала ўжо такой сталай дзяўчынай, перакрыжаванне дарог, тут такія мажныя крыжы заўсёды ставяцца. І так да Параскевы, значыць, раздала ўсё сваю маёмасць і сваё жыццё прысвяціла Богу. Язычнікі яе ў той час на гэтай глебе закатавалі, таму што яна распаўсюджвала хрысціянскую веру. І вось калі яна падвяргалася катаванням, яе катавалі гваздзямі, прыбівалі, ўсё. І аднойчы ёй явіўся Гасподзь і ісцэліў яе ноччу. Але ворагі на гэтым не спыніліся. Ёй адсеклі галаву. Вельмі, значыць, сёння праваслаўныя, асабліва жанчыны, звяртаюцца да вобразу гэтай святой, таму што просяць у яе заступніцтва і ў сямейных такіх справах. Мы пад'язджаем к цэнтру Дывіна і звярніце ўвагу, які тут парадачак ля хатак. Усё так, ну, это цэнтральная вуліца, якая вядзе, вось мы едзем в адваротны бок, а ззаді ў нас застаецца Украіна. 1,5-2 кіламетры да мяжы з Украінаю. Вось это цэнтр, цэнтральная плошча, мы аптэку праязджаем, і вось магазин «Дзясятачка». Тут можна купіць ўсё, што ты жадаеш. І ахалоджаныя прадукты, і замарожаныя. І вось мясцовы дом культуры. Мясцовы дом культуры. Ялінка прыгожая стаіць у магазине. Ну вось, працягваем паездку сваю. Закупіліся ў «Дзясятачцы», яшчэ зайдзем у «Хіт». Ведаеце, размеранае такое жыццё.
Ну, а люди, к серцу прикладай, у магазинах усюди і парають, які харчі купіць. Вось самы асноўны від транспарта тут ровары. Мне так падабаецца. Жанчыны такія ўсе стройныя. Мне нават сорамна іншы раз тут у параўнанні з імі. А вось храм Параскевы Пятніцы. Жаем ад хіта. Вось, ведаеце, такая сітуацыя была цікавая. Чалавек спыніў машыну, а вот на выездзе, вот просто паставіў тупо на выездзе машыну, не на стаянцы, не праехаць. Едзе грузавая машына, і я думаю, якія ёсць цікавыя людзі. Кожны чалавек сабе на ўме. Ну вось працягваем далей свой маршрут. І вось другая царква. Правда, я яе не ведаю, у гонар каго яна пабудаваная, але калі-небудзь я спецыяльна па церквах пройдуся, попрошу благословлення і раскажу вам про гэтыя храмы. Ну, ведаеце, вот цудоўнае мястэчка, просто цудоўна. Усё, вот люди, такое размеранае жыццё. Канешне,